Старшыня аблвыканкама адзначыў, што ў бліжэйшы час кожная сельгасарганізацыя Гомельшчыны павінна правесці суботнік і забяспечыць якасную падрыхтоўку да зімоўкі. Акрамя гэтага, асаблівая ўвага сістэме шэфства. Галоўны пасыл – гэта павінен быць не візіт дзеля галачкі, гэта вялікая адказнасць. В Гомельской области принято решение об оказании шефской помощи сельхозпредприятиям. На сегодняшний день за 144 сельскохозяйственными организациями закреплено 171 предприятие, которое будет оказывать шефскую помощь в рамках наведения порядка, проведения строительных работ, строительства силоснастенажных траншей, строительства профилакториев для телят, ремонту оборудования и наведения порядка в целом на сельскохозяйственных объектах. Пры гэтым зона адказнасці з кіраўніка арганізацый не здымаецца. Па кожным сельгаспрадпрыемстве вызначаны аб'ёмы работ, а шэфы – гэта своеасаблівая рука дапамогі. Як адзначыў Іван Крупко, для рэалізацыі планаў ёсць усё неабходнае.